прысмакі! Ага! Прабач, калі ласка, вось, частуйся на здароўе! Вось так! І запомні, буслік, старэйшых трэба шанаваць! Гэта я ведаю! О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі! Прывітанне, сябры! Топа, а можна і мне што-небудзь пакаштаваць? Запомні, буслік, старэйшыя першымі ядзяць. Ой, мне так хочацца. Выхоўвай цярпенне. Смачна? Вельмі. А ты яшчэ не падсілкаваўся? Трывай, кажу. Тады я лепей пайду з цацкамі пагуляю. Ай-яй-яй-яй-яй, буслік, ну хіба я цябе адпускаў? Выхоўваеш цябе, выхоўваеш, а толку? Ну што зноў не так? Так, перш чым пайсці, трэба папрасіць дазволу у старэйшага. Прыкладна так. Дазвольце ісці, спадар Топа. Ну, паўтары. Дазвольце ісці, спадар Топа. Адставіць! Не дазваляю. Чому? Таму што ты яшчэ не ўсё зрабіў. Вось табе новае заданне. Пачытай верш, каб мне весялей было. Ах, ну добра. Тілі, тілі, тралі, валі, мы ў садку адпачывалі. Буслік, весялей! Мы ў садку адпачывалі, толькі я заплюшчу вочы, як падбег вясёлы хлопчык. Яшчэ весялей! Як падбег вясёлы хлопчык і сказаў на вуха мяу, так я з ім пасябраваў. Трэба яшчэ весялей! А ну яшчэ раз, спачатку! Ну, ўсё! З мяне хопіць, не буду болей. Што? Бунт? Колькі можна? Я і цацкі за цябе прыбраў, і падушку прынёс. На вуліцу ўвесь час мячык прыносіў, калі ты яго губляў. І яшчэ столькі ўсяго зрабіў. А ты цэлы дзень ты мной камандуеш і камандуеш. І што? Так павінна быць. Я старэйшы, ты малодшы. Та ну, слухайся. Я стаміўся. Ты мяне зусім замучыў. Я яшчэ толькі пачаў. У цябе яшчэ столькі справ. О, вось і рабі цяпер іх сам. А я пайшоў з цацкамі гуляць. Ну, вы бачылі, гэты малы зусім ад рук адбіўся. Эй, буслік, ты так адзін застанешся, без сяброў. Лепі аднаму, чым з такімі сябрамі, якія над табой здзекуюцца. Хто здзекуецца? Я цябе выхоўваю. Ты мне потым яшчэ дзякуй скажаш. Пакрыўдзіўся. Чаго? Добры вечар, мае дарагія. О, феечка, прывітанне. Прывітанне, Топачка. Можа, хоць вы бусліка навучыце старэйшых паважаць. Буслік не паважае старэйшых? Быць такога не можа. На яго гэта зусім не падобна. Ён заўсёды выхаваны, ветлівы, усе просьбы выконвае, месца саступае. Ага, выхаваны. А мяне слухацца не захацеў. Вось як? Цэлы дзень мае загады выконваў, а тут раптам перастаў. Цэлы дзень? Яшчэ і пакрыўдзіўся. А малодшыя не павінны крыўдзіцца на старэйшых. Ты так лічыш? Так, лічу. Іх справа слухацца. Топачка, адкажы мне, калі ласка, а хто з нас старэйшы, ты ці я? Вы вядома, феечка. Ну, а калі так, вось табе мой першы загад. Прыбяры падушку са стала і хуценька. А вы гэта сур'ёзна? Сур'ёзна? Ты сам сказаў, старэйшых трэба слухацца, вось і выконвай. Эх, ну добра. Ну, ўсё? Не,
Я тільки почала. О, присмаки. Дай їх, калі ласка, сюди. Я не маю. І що? Я, калі захочу, покину тобі крыху. А поколь я ласуюсь, проспявай мне. Але у мене настрою нема. Я старейшая, ты молодше. Вось і виконувай. Ой, разом весело гулять по просторах, по просторах. Веселей! И ведомо, что спевать лепи хором, лепи хором. Іншая справа, можеш, калі захочеш. Что б ты робив без моих подказок? Судомо б жил. Что? Да нічого. А тепер новое задание. Я ще? А ты что думал? Бяри вядро, анучу и вымый увесь покойчик. Але яго сьогодні вже мили. А гэта не важно. Помиєш ще раз, чистейшим буде. Починай. Раз, два, раз, два. Ну ні, не буду я раз, два. Чому ви мені все ганяєте, ганяєте? Але ж ти сам казав, Топа, що старейших треба слухати. Казав. Треба. Але я не так само повинна розуміти, що без міри мучить молодших нельга. А коли ти сам мені мучив, тобі гэта подобалося. Послік, так тобі гэтак же крутно було. А, я ще болі, чим тобі. Бо ти, яго Топочка, цілий день примушав робити нешта за себе. І у більшості гэта були твої капризи. А... Так. Тепер я гэта разумею. Дык вы, дзічка, зараз спеціяльна паводзілі сябе, як я з Бусліком. Толькі каб ты зразумеў, што так паводзіць нельга. Быць старэйшым – гэта вялікая адказнасць. Твае паводзіны – прыклад для малодшых. Таму ў першую чаргу трэба быць справядлівым і разумець. Усё добра у меру. Эх, я гэтага не разумеў. Фічка, а як вы думаеце, Буслік зможа мне дараваць? Ну вы ж сябры, прасі прабачэння, не бойся. Добра, Буслік, я болей так не буду. Ніколі, ніколі, прабач мне, калі ласка. Ну, добра, прабачаю. Дзякуй табе, дружа. Помирилися? Ага. Ну, вось и цудовно. А теперь глядим мультфильм. За удовольствием! Получальный мультик, правда? Ага. Особливо для некоторых. Ну, хопить мне уже нога. Я выправился. Ну, добро, не будем. Надышу час развитываться с глядачами и кластися спать. Федька, а вы для нас тикавые сны уже начаровали? Начаровала. Засталося только заплющить в очки. Да ты хучи в ложечки. Доброй ночи, девчонки и хлопчики. До побачення, сябры. И чаровных усім снов. Спять машины в гаражи.
мама, каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.